Добрый дзень, паважаныя выхавацелі, бацькі і проста людзі, якія зацікаўленыя у мэтах устойлівага развіцця для беларускіх дзяцей. І мы сёння з вамі запішам такі невялічкі онлайн вебінар пра тое, як працаваць з дзецьмі і як вельмі проста растлумачыць ім, што гэта такое мэта ўстойлівага развіцця і навошта пра іх увогуле размаўляць. Некалькі год таму назад мы стварылі такі праект, дзе беларускія дзеці з настаўнікамі пісалі казкі пра мэту ўстойлівага развіцця. І падчас гэтага напісання была створана такая метадычная праграма, дзе мы змясцілі інфармацыю, як настаўнікам і бацькам размаўляць з дзецьмі пра гэтыя казкі і як гэта зрабіць вельмі інтэрактыўна і так, чтобы было вельмі проста растлумачыць там 5гадовым, 6гадовым дзецям. Гэтыя казкі акурат для такіх дзетак дашкольнага ўзросту, і у такім ўзросце гэта так немного трохі складана растлумачыць, што гэта такое. Таму сёння мы хацелі бы спыніцца на гэтай метадычнай праграме для настаўнікаў, бацькоў, выхавацеляў, каб растлумачыць вам, як гэтым карыстацца і як вы можете гэта ўжываць у сваёй дзейнасці з працай з дзецьмі. І сёння з намі рэдактарка і выхавацельніца метадычнай праграмы Александра, якая сёння нам раскажа, што гэта такое, як гэтым карыстацца, і сама ўжо карысталася гэтай метадычнай праграмай на практыцы і можа сёння падзяліцца сваім вопытам, як гэта было. Таму перадаю зараз слова Александры. Александра. Дзякуй вялікі, вітаю ўсіх. Радая быць сёння тут і распавядаць вам пра нашу метадычную праграму, якая называецца «Устойлівыя казкі». Як ужо было сказана, яна з такіх двух вялікіх зборнікаў, так, стварылася. Гэта зборнік казак і зборнік заняткаў для дзяцей пра мэты ўстойлівага развіцця. Я, як ужо было сказана, з'яўляюся рэдактаркай гэтай метадычнай праграмы. Я выкладала гэтую праграму дзеткам у розных адукацыйных установах. Гэта былі дзеткі з 5 да 12 год. Таксама я рабіла адаптацыю гэтай праграмы акурат па выніках ужо свайго практычнага досведу. 8 год я выкладала гэтую праграму, і таму мне былі такія прапановы, як удасканаліць можна гэтую праграму, так, каб яна стала больш цікавейшай, так, і больш інтэрактыўнай, больш такой змястоўнай, так, для дзяцей менавіта розных узростаў. Таму што я заўважыла, канешне, што дзеці 5-7 гадоў і дзеці 8-12 гадоў гэта, канешне, рознае ўспрыманне і казак, і заданняў. Таму, напэўна, першая такая асаблівасць нашай праграмы гэта тое, што яна адаптавана для розных узростаў, і гэта вельмі важна, таму што настаўнікі, тыя, хто працуюць з дзецьмі, яны ведаюць асаблівасці псіхафізіялагічныя дзетак у розных узростах. Таму гэта праграма акурат і створана для таго, каб можна было лёгка знайсці падыход для дзяцей рознага ўзросту. Я трошкі распавяду пра гісторыю стварэння нашай праграмы, структуру нашага метадычнага дапаможніка. Мы ўбачым, як ён выглядае, бо першыя ўрокі ўжо гатовыя, так, і таксама на прыкладзе аднаго з заняткаў, ці можа на прыкладзе 2 заняткаў, мы пазнаёмімся непасрэдна з іх структурай, каб вы ўбачылі, што сапраўды
Гэта дапаможнік, гэта метадычны матэрыял, ён вельмі добра структураваны і вельмі проста па ім займацца з дзеткамі. Вось. Гісторыя, канешне, яна ўжо доўжыцца амаль 3 гады, вось усё пачыналася са зборніка казак. Канешне, гэты зборнік, яго можна чытаць асобна ад метадычнага матэрыялу, так, і, напрыклад, абмяркоўваць з дзецьмі асобна казкі і прыдумляць нейкія пытанні, так, і гульні на падставе гэтых казак. Але, канешне, для больш глыбокай прапрацоўкі кожнай тэмы, тэма мэтаў устойлівага развіцця не такая і простая, так, нават для дарослага чалавека. Мы і стварылі гэтыя планы заняткаў па кожнай мэце устойлівага развіцця, то бок у гэтым дапаможніку 17 урокаў, так, і унутры кожнага вы знойдзеце план заняткаў, галаваломкі і творчыя заданні, нават там ёсць кулінарны майстар-клас. Метадысткай нашай метадычнай праграмы была арт-тэрапеўтка, псіхалагіня, яна сама педагог у творчай студыі Васілін. Яна працуе з эмацыйным інтэлектам, так, таму гэта вельмі такія добра прапрацаваныя аўтарскія распрацоўкі, так, і вось акурат свой досвед працы з эмацыйным інтэлектам яна ўклала у кожны урок, каб гэта былі не проста урокі на тое, каб засвоіць нейкі вучэбны, так, новы матэрыял, а каб дзеці вучыліся таксама і слухаць сябе, слухаць іншых, дамаўляцца, адчуваць і разважаць. Таму мне падаецца, што гэта вельмі карысна будзе, ну, вось, для вас, як педагогаў ці бацькоў, вось, выхавацельнікаў, тых, хто будзе працаваць з гэтай метадычнай праграмай. Але калі я пайшла працаваць ужо з дзеткамі, я працавала ў школе, выкладала гэту праграму у межах афіцыйнай адукацыйнай праграмы, а таксама выкладала яе ў падоўжанцы, у маленькіх дзетак, гэта былі прэскулеры і першы клас, то я заўважыла, што, ну, вось, нейкія урокі ці заданні, якія мы, напрыклад, прапаноўвалі для больш старэйшых дзяцей, яны вельмі добра пасуюць і малодшым, так. Калі я працавала з больш дарослымі дзеткамі, я таксама заўважыла, што ім, ну, бывае цікава выконваць заданні, якія мы прапаноўвалі і для малодшых. Таму вось у нас узнікла такая ідэя адаптацыі гэтага метадычнага матэрыялу, то бок на падставе майго досведу трошкі памянялі мою структуру, я перагледзела ўсе заняткі, паглядзела, што можна, напрыклад, прапанаваць з заданняў, гульняў для, напрыклад, абедзвюх груп, то бок і для малодшых, і для старэйшых. Вось. То бок гэта такая праца, заснаваная на досведзе акурат вось такой працы ў полі, так, непасрэдна з дзецьмі. Што мы бачым далей у нашым, так, вось, напэўна, наступную старонку трэба паказаць нашай прэзентацыі, гэта наш герой. Так, гэта ківі, які ён прыляцеў з іншай планеты, і вось акурат гэты метадычны дапаможнік пачынаецца з яго гісторыі, дзе ён жыве, чаму ён увогуле хоча вывучаць, як што адбываецца на зямлі. Мне падаецца, гэты герой вельмі файны, і ён такі пазітыўны, так, і дзецям ён таксама вельмі спадабаўся. І вось у гэтай плашачцы, так, тут і далей па тэксце заняткаў вось будуць яго нейкія рэплікі, яго размовы, яго пытанні, яго разважанні наконт таго, што ён убачыў на зямлі.
Мне вельмі падабаецца гэты герой, яго таксама прыдумала наша метадыстка Ева. Вось, і ён падарожнічае праз усе заняткі разам з дзецьмі. І мне падаецца, гэта вельмі класна, таму што асабліва для малодшых, так, дзяцей, што вось ёсць нейкі герой, нейкі сябар, так, які дапамагае ім вывучаць, ну, часам вельмі складаныя пытанні, так. Вось. Старэйшым, дарэчы, таксама цікава, але ж тут можна быць гнуткімі, напрыклад, прапанаваць дзецям выбраць, можа, свайго героя, так, хай ён з імі падарожнічае, ці прапанаваць, напрыклад, сябра для Ківі. Мне падаецца, гэта таксама будзе файна, ну, то бок, каб быў не адзін герой, а некалькі можна было б, напрыклад, ад урока да урока выбіраць, вось, з кім яны хочуць, напрыклад, падарожнічаць. Вось. Далей у нас па структуры ідзе акурат вось змест, вы можаце пазнаёміцца з ім, і пачынаецца зборнік з агульных рэкамендацый па арганізацыі адукацыйнага працэсу. Тут я ўключыла тыя моманты, якія мне падаліся важнымі, напрыклад, пра тое, што каб дзеці не забываліся ад урока да урока, што яны праходзілі минулым разам, можна зрабіць такую карту мапу нашых дасягненняў, то бок, што мы вывучылі, і кожны раз запісваць, ну, нейкія цікавосткі, што падалося цікавым, ці наадварот, што падалося больш складаным. Вось, і мне падаецца, што такім чынам, ну, дзеткі будуць адчуваць вось сувязь з тым, вось, з чаго яны пачыналі, бо яны будуць бачыць, вось, што яны ўжо вывучылі, вось яны гэтага не ведалі, а зараз яны ведаюць. Мне падаецца, гэта вельмі добрая такая практыка. Яшчэ, што падалося мне важным, што я заўважыла, асабліва малодшым дзеткам, ім трэба ўсё ж такі, ну, нейкія правілы заняткаў давесці, так, каб яны збудавалі вось зразумелую і бяспечную камунікацыю паміж сабой і там пры ўзаемадзеянні з педагогам. Вось, і гэтыя правілы можна час ад часу паўтараць. І таксама, калі, ну, здараецца нейкі канфлікт, напрыклад, звяртацца да іх, вось, і ўпісваць тое, як мы вырашаем, напрыклад, нейкую праблему. Мне падаецца, гэта таксама вельмі важна, і ў нас, дарэчы, у 16-м уроку ёсць такая практыка, мы ствараем канвенцыю нашых заняткаў, і можна якраз такі, вось, ну, гэта для старэйшых, так, дзяцей прапануецца, ну, а з малодшымі можна такі вось невялікі зборнічак правілаў таксама зрабіць. Дарэчы, я хацела заўважыць, што не абавязкова нават ісці па зборніку вось ад занятка, напрыклад, ад першага там да 17-га занятка, так, па парадку. То бок вы можаце абіраць любую мэту устойлівага развіцця. Я не ведаю, ну, можа, па настроі, ці у нас ёсць вельмі файная калядная казка, то бок перад калядамі, как акурат яе пачытаць і абмеркаваць тэму, якая там прапануецца. Ці у нас ёсць гісторыя, як кацяняты праводзілі свае вакацыі. Таксама можна вось перад вакацыямі ці пасля іх акурат вось звярнуцца менавіта да гэтай тэмы. То бок гэты метадычны матэрыял, ён вельмі гнуткі. Вось, і мне падаецца, гэта, ну, файна, і можна абіраць, ну, вось, з якога ўроку пачынаць, ну, але ж агулам, напрыклад, першы занятак, ну, канешне, гэта знаёмства, так, ну, апошні гэта ўжо такі падвядзенне нейкіх там вынікаў, ну, а вось з другога па 16 можна міксаваць, ну, як бы, як вам будзе больш зручна, так. Малодшым, дарэчы, для малодшых я, ну, вельмі настойліва рэкамендую праводзіць такі разгрэў на 5-7 хвілінак, так, перш чым, напрыклад, пераходзіць да тэмы урока. Гэта можа быць там і крыжаванка, і віктарына, каб трошкі сабраць іх увагу, так, вось, таму што дзеткі ўсе розныя, яны прыходзяць са сваім настроем, і трэба нейкіх вось так
увагу іх прыцягнуць. Ну то бок гэта такія файныя метады, можна і дошку актыўна выкарыстоўваць і што-то пісаць на паперке, калі ёсць, напрыклад, ну, магчымасць паказваць штосьці на экране, то на экране, на планшеце. Гэта могуць быць там і загадкі, і любая візуалізацыя, мапы, малюнкі. То бок мне падаецца, ўжо ўсё з гэтага выкарыстоўвала, і ўсё гэта добра працуе. І потым вось глядзіш на групу, напрыклад, што ім больш падабаецца, ці віктарына, ці крыжаванка. Ну і потым ужо я трошки часцей, напрыклад, ужывала нейкія там метады, якія дзеткам маім падабаліся, малодшым. Так. Для старэйшых дзетак я акурат рэкамендую звярнуцца да Sustainable Development Report. Гэта акурат тыя вынікі вось у гэтым годзе прадставілі дзяржаву, ўсё ж такі чаго яны дасягнулі па гэтых 17 мэтах. Гэта, канешне, лепш зрабіць ужо напрыканцы курса, так, калі ўжо асноўныя мэты, асноўныя паняцці, нейкія праблемы і нейкія прапановы па іх вырашэнні, так, ужо дзеткі трошки вывучаць, зразумеюць гэта, так, то бок можна звярнуцца да гэтага рэпорта і паказаць і навучыць дзяцей, як карыстацца справаздачнымі табліцамі, напрыклад, знайсці дзяржаву, дзе яны нарадзіліся, дзе яны зараз жывуць, так, і паглядзець, як жа ўсё ж такі гэтыя мэты, ці дасягнуты яны ці не непасрэдна у нейкай асобнай дзяржаве. Вось, там такія мне спадабаліся цікавыя і піктаграмы, вось, можна таксама іх вывучыць, як імі карыстацца, як іх разумець. Так, што такое там аранжавая стрэлка, так, азначае, напрыклад, умеранае паляпшэнне, ці чырвоная стрэлка зніжэння. Вось так па кожнай мэце у гэтым рэпорце напісана, ну, як агулам дзяржавы ўсе сябе адчуваюць вось у гэтым годзе на дадзены момант. Далей звярнемся да структуры непасрэдна самога урока. Так, вось вы бачыце план заняткаў. У нас у кожных заняткаў ёсць знаёмства з тэмай. Так, гэта непасрэдна такая камунікацыя ківі з дзеткамі. Там ён расказвае, ну, што ён хоча дазнацца гэтым разам, што яму цікава. Так, для дзяцей старэйшага ўзросту гэта такі раздзел абмеркавання з педагогам. Так, ну, там таксама нейкія такія базавыя паняцці распавядаюцца, так, па тэме, па мур, якую мы прадстаўляем. Далей у нас ідзе раздзел для педагога. Так, там таксама прадстаўлена такая агульная важная інфармацыя, якую педагог, напрыклад, можа выкарыстоўваць, ну, для падрыхтоўкі да занятку. Так, вось. І далей у нас ідзе чытанне і абмеркаванне. Тут мы акурат звяртаемся да нашага зборніку казак. Мы вырашылі не дубляваць казкі ў метадычным зборніку, так, а проста пакінуць спасылачку. Спасылачка вядзе на наш сайт, і там гэты зборнік можна спакойна спампаваць, ці проста калі у вас ёсць там ноутбук ці праектар, вы можаце там адкрыць гэтую казку і пачытаць. Дарослым дзеткам можна, дарэчы, прапанаваць пачытаць па ролях. Гэта вось на маім досведзе вельмі падабаецца, вось, чытаць па ролях. Вось. І далей ідуць павярнуцца зноў сюды у метадычны наш зборнік, і вось таксама на плашачцы вы бачыце і пытанні ад ківі. Так, то бок гэтыя пытанні дапамогуць абмеркаваць тэму, яны звязаныя з казкай. У зборніку таксама гэтае пытанне ёсць, але ж вось мы можам павярнуцца ўжо абратна сюды да нашага метадычнага зборніку. Вось, і таксама тут гэтае пытанне ёсць. Далей у нас ідуць гульні і галаваломкі. Ну, гэта такі асноўная, так, частка уроку. Тут мы прапануем разнастайныя і пазлы, і нейкія гульні, і крыжаванкі, і, ну, то бок
пагартайце, пабачыце, што ў кожным уроку вельмі розныя прапануюцца вось гэтай актыўнасці, так, шмат інтэрактыву для дзетак малодшага ўзросту, паколькі яны любяць маляваць, любяць працаваць з паперай. Мы прапануем такія заданні вось акурат звязаныя з маляваннем, з майстраваннем. Ну, але ж старэйшыя таксама любяць нешта там майстраваць. Вось. Таму штосьці мы прапануем і для малодшых, і для старэйшых, штосьці мы прапануем толькі для малодшых і толькі для старэйшых. Але ж, як я ўжо казала, улічвайце асаблівасці вашай групы, як дзеці пачуваюцца, калі яны хочуць маляваць, ну, канешне ж, хай малююць. Вось. Далей у нас ідуць шаблоны. Гэта і макеты гульняў, і карткі, і прыклады трэкераў, так, то бок штосьці ўжо мы прапануем як стваральнікі, так, метадычнай праграмы. Ёсць таксама вось такія пустыя шаблоны, так, якія вы можаце самастойна запоўніць. То бок гэта ўсё проста раздрукоўваецца, і гэта вельмі проста выкарыстоўваць, так, то бок вам не трэба нічога шукаць самастойна, вось ужо да кожнага уроку вось прапанаваны нейкія такія вось заданні і шаблоны. Ну, у сярэднім дзесьці 3 гульні прапануецца. Так, мне падаецца, вось чытанне казкі, абмеркаванне, гульня гэта акурат хапае на адзін урок, там на одну акадэмічную, так, напрыклад, гадзіну, калі у вас там, ну, такі стандартны урок, напрыклад, у школе ці там у дзіцячым садку. Вось. Ну і каб дзеці, канешне, не стамляліся. Вось. Далей у нас амаль да кожнага уроку ідуць дадатковыя матэрыялы. Гэта пералік фільмаў, ці кніг, ці мультфільмаў. Вось. На некаторыя ёсць актыўныя спасылкі. Вось тут вы можаце бачыць, так, што вось дадатковы матэрыял наш. Але ж канешне, я перагледзела ўсе спасылкі, ці працуюць яны, але, ну, ёсць такая асаблівасць зараз, што, напрыклад, у адной краіне можа адчыняцца спасылка, у іншай не. Таму, калі вы, напрыклад, рыхтуецеся да заняткаў, то, канешне, я б рэкамендавала так перагледзець гэтыя спасылачкі. Вось. Ці працуюць яны ў вас, калі не, ну, пашукаць штосьці падобнае, напрыклад, па назве ці па тэме заняткаў. Што яшчэ? Ну, вось, то бок структура, мне падаецца, вельмі зразумелая. Яна аднолькавая ва ўсіх уроках. То бок з ёй вельмі проста працаваць, і, ну, не трэба ніякіх высілкаў прыкладаць дадатковых, каб штосьці пашукаць, бо ўсё ўжо ёсць. Яшчэ мы дадалі у гэты метадычны зборнік трошкі больш заданняў на свежым паветры, на вуліцы, нейкай прасторы, якая, ну, знаходзіцца звонку. Як досвед мой паказаў, дзеці вельмі любяць выходзіць кудысьці на вуліцу і штосьці там шукаць, лічыць, потым гэта абмяркоўваць. Мы таксама прапануем і для старэйшых, напрыклад, зняць відэаролік на нейкую экалагічную тэму, так, і потым прэзентаваць яго. Дарэчы, вось прэзентацыя працы, напрыклад, калі мы старэйшых аб'ядноўваем, ну, там у 2 групы, так, ну, мне падаецца, гэта вельмі класны такі спосаб, так, навучыцца ўсё ж такі, ну, расказваць пра сваю працу, чаму, напрыклад, яны абралі гэта ці іншае. Вось. І калі у вас ёсць магчымасць рабіць такія міні-прэзентацыі напрыканцы, то я вам вельмі раю, таму што вось падлеткі, ну, ім таксама важна паказаць сябе і увогуле вучыцца працаваць для нейкай публікі. І калі у вас ёсць, напрыклад, магчымасць такога незалежнага нейкага судзейства, так, каб хтосьці ацэніў гэтую працу, то вось у нас была магчымасць запрашаць, напрыклад, настаўніка, так, які, ну, вось вольны ў час маіх заняткаў. Вось. І вось яны распавядалі свае праекты, ну, ён ужо там адзначаў там
пазітыўныя нейкія там моманты, негатыўныя, ну і хто там атрымае перамогу. То бок падлеткам гэта вельмі было цікава. Малодшыя, па маім досведзе, не вельмі любяць працаваць у групах. Вось, яны любяць, калі там кожны сам за сябе, але яны вельмі любяць галасаваць. Вось, я заўважыла, што калі, напрыклад, мы выкладаем усе працы, напрыклад, малюнкі, там, так, ці нейкія вырабы з бумагі, з паперы, што яны там рабілі, вось, то ну, вось, ім вельмі падабаецца галасаваць за нейкую працу, вось, а потым абіраць нейкую награду. Я прыносіла стыкеры ім, і вось, вельмі падабалася абіраць, і потым яны там мяняліся, ці штосьці такое, ну, адразу ж ляпілі гэтыя стыкеры там на заплечнікі, на вопратку, вось, ну, это вельмі цікава, што вось яны не просто ну, вось, адседзелі так, на гэтым занятку, но вось, выходзяць з нейкім такім здабыткам, які адразу бачны. Вось. Што яшчэ? Таксама прапаную з малодшымі праводзіць рэвізію таго, што яны чыталі, пра што вось, мы з імі размаўлялі на мінулым занятку, таму што я заўважыла, што яны вось праз тыдзень яны ўжо не памятаюць, што мы размаўлялі, не памятаюць там і казку, якую мы чыталі. То бок, ну, гэта мне падалося ну, не вельмі добра, бо, канешне, такое жыццё зараз усё нясецца, і, канешне ж, у дзяцей гэта таксама ўсё змяняецца кожны дзень, але ж калі мы хочам, ўсё ж такі у нас ёсць нейкая мэта, так, як у настаўніку, як у педагогаў, як у выхавацеляў, вось, данесці нейкую інфармацыю, каб патлумачыць ім, што ж такое мэта устойлівага развіцця, так, пра што кожная мэта. То бок, канешне, трэба гэтую інфармацыю, ну, данесці, і праз вось гэту рэвізію, так, вось, на кожным занятку ўсё ж такі нейкія базавыя паняцці, каб у дзяцей заставаліся. Дзеці, канешне, розныя. Хтосьці, напрыклад, ведае, што такое сартыроўка смецця, хтосьці ўвогуле першы раз чуе пра гэта. І гэта, канешне, вельмі цікава, калі вось у групе такія розныя дзеці, ну і там, хто больш ведае, ён там дапамагае. Это таксама такая камунікацыя, то бок гэта не проста занятак, калі педагог там, так, ці выхавацель ён штосьці расказвае. Гэта такая камунікацыя паміж дзецьмі, то бок калі роўны так роўнаму распавядае там штосьці, пра што ён ведае. Ну, гэта так вось я заўважыла на уласным досведзе. Яшчэ калі у вас у вашым горадзе там ці мястэчку есть нейкая экакрама, так, ці некая такая прастора, куды можна аднесці накрыўкі, напрыклад, з пластыкавых бутэлек, ці пластык, ці, напрыклад, абмяняцца нейкімі раслінкамі. Таксама вельмі раю схадзіць у такую прастору. Вось мы таксама збіралі вось накрыўкі і з дзеткамі адносілі, і ім нават паказалі такі апарат, які робіць, ну, там завушніцы, всякія бранзалецікі, так, з гэтага пластыку. Яны вельмі былі ўражаныя, вось. І потым я ўжо іх запрашала на такі своп, на абмен гэтымі раслінкамі, і таксама ім было вельмі цікава, што гэта такое, паглядзець. І таму, калі вось такая прастора існуе, і ёсць магчымасць з дзецьмі схадзіць, можа там таксама бацькоў, так, папрасіць там суправаджаць іх, вось, вельмі раю. Вось праз такія акурат паходы, такія шпацыры, ну, вось, і вельмі мякка так адкладаюцца нейкія такія базавыя, так, экалагічныя паняцці. Вось, таму калі ёсць, ну, вось, вельмі раю вам. Што яшчэ сказаць? Ну, вось, пра структуру, так, мы пагаварылі. Яшчэ не гатовая у нас 17-я мэта, то бок мы зараз над ёй працуем, але я хочу звярнуць вашу увагу, што там будзе казка ў вершы. То бок гэта такая незвычайная казка, яна была напісана беларускім хлопчыкам, вось, і яна не падобная да ўсіх астатніх, таму вось я вас вельмі заахвочваю прайсці гэты 16 заняткаў, каб нарэшце дабрацца да гэтай 17-й і пачытаць гэты верш. Там акурат тэма супрацоўніцтва, вось, і
ну, ён вельмі файны. То бок там распавядаецца пра ўсе мэты ўстойлівага развіцця, праз такі дыялог паміж рознымі людзьмі. Таму вось гэта казка ў вершы, ну, гэта такі наш здабытак. І вельмі раім вам прайсці ўсю гэту метадычную праграму, каб дайсці да гэтай такой незвычайнай казкі. Ну, гэта агулам усё, што я хацела вам распавесці. У нас ёсць сайт, так, на сайце зараз дасяжны метадычны зборнік, які мы рыхтавалі акурат 2 гады таму. То бок там ужо можна паглядзець заданні, штосьці ўзяць для сябе. Таксама там жа ёсць і зборнік казак. Зборнік казак ён не мяняўся, то бок як вось ён быў 2 гады таму напісаны дзеткамі і нашай метадысткай Евай, так ён там і застаўся. І хутка, калі ўжо будуць гатовыя ўсе адаптаваныя заняткі з дзецьмі, то бок вы ўжо зможаце спампаваць, гэта бясплатна, і гэтыя заняткі, і зборнік казак. І таксама на гэтым сайце ёсць такая агульная інфармацыя пра наш праект, навошта нам гэта, так. І я так разумею, што вось гэты вебінар таксама будзе дасяжны на сайце. Усім дзякую за ўвагу. Ну, спадзяюся, штосьці я змагла данесці, можа, сумбурна. Ну, вось як атрымалася. Дзякуй. Да, дзякуй вялікі, Александра, і чакаем вас на сваім сайце Тильда, дзе знаходзяцца ўсе сказкі і метадычная праграма. Яна будзе адноўлена напрыканцы снежня, на пачатку студзеня, і ўжо будуць даступныя ў новай форме з улікам нашага вопыта практычнага. Дзякую ўсім за гэты 30 хвілін онлайн-вебінара, прысвечаны метадычнай праграме. І да пабачэння. Да пабачэння. Так, чакаем вас. Так. Да пабачэння.